Украінскія дроны прымуць удзел у парадзе перамогі ў Маскве. Пра гэта заявіў Владзімір Зяленскі. У адказ у Маскве заявілі, што калі будуць нейкія правакацыі, то Масква будзе біць па цэнтрам прыняцця рашэнняў. Але ж давайте разбірацца. Чаго нам чакаць? Усё ж такі пытанне, ці будзе Украіна штосьці спрабаваць зрабіць 9 траўня. Зараз пад Масквой сабрана шмат сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Адключаюць інтэрнэт ужо некалькі дзён, там праблемы нават з тым, каб замовіць таксуку. Я не кажу ўжо пра тое, каб патэліць з дапамогай інтэрнэту. Але ці ёсць сэнс Украіне біць? Магчыма, зараз, калі ўсе чакаюць правакацыі, менавіта ў Маскве, мы ўбачым удар, напрыклад, па Крымскаму масту, альбо по якому-нибудь іншому об'єкту. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях.